Нягледзячы на санкцыі, ў Расію працягваюць трапляць люксавыя аўтамабілі з еўразвяза. І ў гэтым краіне-агрэсару дапамагалі беларусы. Высветлілася, што пры ўвозе ў Беларусь прэстыжных аўто фірма з нашай краіны выкарыстоўвала шэрую схему ўхілення ад выплаты падаткаў. Пра гэта паведамілі ў камітэце дзяржаўнага кантролю. Баранавіцкі міжраённы аддзел фінансавых расследаванняў выявіў і спыніў незаконную дзейнасць адной неназванай камерцыйнай кампаніі. Аказалася, яе ўласнік разам з дырэктарам яшчэ летась набыў 10 легкавых аўтамабіляў прэміум-класа праз падкантрольную пасярэдніцкую польскую структуру. Затым аўто прывезлі ў Беларусь, але прадалі юрыдычным асобам у Расіі. Характэрна ў гэтай незаконнай схеме і тое, што ў нашай краіне гэтыя аўтамабілі афармляліся на фіктыўных людзей, а даход ад продажу ніяк не адбіваўся ва ўліковых дакументах кампаніі. Адпаведна, падаткі не вылічаліся і не выплочваліся.